з прагулкі з падарункам. Той раніцай нечакана падмарозіла. На дрэвах, якія не паспелі скінуць лісце, вісела шэрань. Лужы там-сям пакрыліся тоненькай скарынкай лёду. Было зябка. Выскачыўшы з пад'езда, гэта адчула і Альма. Таму на словы Ягора «доўга гуляць не будзем», у знак згоды сказала «гаў». Накіравалася да кустоў, што раслі непадалёк ад дома. Гэта яе любімае месца. У кустах яна магла знаходзіцца колькі заўгодна. Доўга нюхала зямлю, нешта вышукваючы. Разграбала лісце, магла пагрызці якую-небудзь сцяблінку. Часам Ягор нават адшпільваў яе ад павадка. Так зрабіў і цяпер, яшчэ раз напомніўшы: «Толькі нядоўга!» Альме гэта і трэба. Абярнулася, тым самым напомніла, каб не хваляваўся, і ў кусты. Ягор пайшоў следам. Аднак Альма вырвалася наперад. Хутка яе не стала відаць. Ягор занекапакоіўся, каб недалёка адбегла, але яна напомніла пра сябе гаўканнем. У ім чуліся і здзіўленне, і трывога. Адначасова нейкая радасць. Ягор хуценька пабег да яе. Альма схілілася над нечым чорненькім. «Кацяня!» – здагадаўся Ягор. Альма пазірала то на Ягора, то на кацяня. Пры гэтым, абураючыся, грозна гаўкала. Не на кацяня, канешне. «Калі б я знайшла гэтага разбойніка, не ведаю, што зрабіла б з ім». Яе можна было зразумець. Хтосьці бесчалавечны выкінуў у гэтае зусім маленькае кацяня. У яго толькі прарэзаліся вочкі. «Забіраем?» – запытаўся Ягор у Альмы. «Яшчэ пытаешся!» Ад радасці яна лашчылася, віляла хвастом. Кацяня ж толькі ціхенька папісквала. Ягор патэлефанаваў Дашы. «Сустракай! З падарункам ідём!»